І на трэці дзень спраўлялася вяселле ў Кані Галілейскай, і была там маці Ісуса. Таксама Ісус разам з вучнямі яго быў пакліканы на вяселле. А калі не хапіла віна, маці Ісуса кажа яму: «Віна не маюць». І кажа ёй Ісус: «Што мне і табе, жанчына? Яшчэ не прыйшла мая гадзіна». Кажа тады маці яго слугам: «Зрабіце ўсё, што вам загадае». А было там 6 каменных глякоў, што стаялі дзеля абмывання юдэяў, і кожны з іх змяшчаў па 2 або па 3 вядры. Кажа ім Ісус: «Напоўніце глякі вадой», і напоўнілі іх аж да краёў. І кажа ім: «Чэрпайце цяпер і занясіце маршалку». І занеслі. А калі маршалак пакаштаваў ваду, якая замянілася ў віно, а не ведаў, адкуль узялося віно, слугі, што чэрпалі ваду, ведалі, паклікаў маршалак маладога і кажа яму: «Кожны чалавек дае найперш добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж захаваў добрае віно аж дасюль». Такі вось пачатак знакаў учыніў Ісус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні яго. Пасля таго пайшоў сам і маці, і браты, і вучні яго у Кафарнаум, і там заставаліся некалькі дзён. І блізка была Пасха юдэйская, і ўвайшоў Ісус у Єрусалім. І знайшоў у святыні тых, што прадавалі валоў, авец і галубоў, і мянялаў грошай, што сядзелі. І зрабіўшы з вяровак біч, павыганяў усіх са святыні, таксама авечак і валоў, і грошы мянялаў рассыпаў, і сталы перакуліў. І тым, што прадавалі галубоў, сказаў: «Выносьце гэта адсюль, не рабіце дома айца майго домам гандлю». І прыпомнілі вучні яго, што напісана: «Руплівасць пра дом твой з'ядае мяне». Тады юдэі, адказваючы, сказалі яму: «Які знак пакажаш нам, што ты можаш гэта рабіць?» Ісус, адказваючы, сказаў ім: «Зруйнуйце гэтую святыню, і я ў 3 дні адбудую яе». Сказалі тады юдэі: «46 гадоў будавалі гэтую святыню, а ты ў 3 дні адбудуеш яе». Але ён гаварыў пра святыню цела свайго. Дык калі ўваскрос з мёртвых, вучні яго прыпомнілі, што пра гэта казаў, і ўверылі пісанню і словам, якія сказаў Ісус. А калі быў ён у Єрусаліме у дзень святочны на Пасху, многія паверылі ў імя яго, бачачы знакі, якія ён чыніў. Але сам Ісус не верыў ім, таму што ведаў усіх і не меў патрэбы, каб хто сведчыў аб чалавеку, бо сам ведаў, што ёсць у чалавеку.